Не, мне пакуль што ніхто нічога не заплаціў, але баюся, што заплаціць. Гэты чалавек, які пісаў даносы на вашага бацьку, была Эдзі Агняцвет? То Ельцин быў многа разоў п'яны ў маёй прысутнасці. Што ўвогуле любяць беларускія дзяўчаты? Як падкаціць? Але палітыкі хілыя, асабліва самы хілы Зенон Пазняк. А ён вам хоць што-небудзь заплаціў за гэта? Многія звар'яцелі, і мне здаецца, у нашай гаворцы са мной вы таксама крышку. Шушкевіч зліў датэрміновыя выбары Верховнага Савета 92-го года. Вы хацелі, каб была знішчана Беларусь? Выбары 94-го года сапраўды былі сумленныя? У мяне цяпер ёсць асабістая зброя. Я русафіл, але крэмляфоб. Мы уже былі гомосоветікус. Станіслав Станіславович, у вас даволі часта бяруць каментары, дзе вы расказваеце пра тое, як у Беларусі ўсё кепска. Вось скажыце, ці ёсць нейкія рэчы, на якія вы глядзіце і радуецеся у сучаснай Беларусі? Ну, вы ведаеце, напрыклад, я сёння адчуў вялікую радасць, калі ехаў да вас, і калі шафёр гаварыў па-беларуску, на добрай беларускай мове, і часамі, калі я у горадзе сустракаюся, і мяне пазнаюць маладыя людзі гавораць па-беларуску, это мяне цешыць, таму што да гэтаму імкнуліся. І калі я яшчэ ўсведамляю, што яны гавораць насупераць к той уладзе, якая ў нас ёсць, якая антыбеларуская, мяне это цешыць яшчэ больш. Значыцца, беларуская нацыянальная дзяржава будзе пабудавана, чтобы тыя людзі, якія дарваліся да ўлады, якія прарасійскія, якія не хочуць беларускасці, чтоб яны не рабілі, не меркавалі, а беларускае насельніцтва стане беларускім народам. То бок людзі, моладзь вас натхняюць. Гэта тое, на што вы глядзіце і разумееце, што ўсё тое было недарэмна, за што вы калісьці змагаліся. І нават не такія ўжо старэчы, як я, але таксама дарослыя людзі часамі кажуць, прабачце, мы не говорим по-беларуску, извините нас, у нас жизнь такая была, так? Ну і стараюцца гаварыць по-беларуску, так што і цяпер, прабачце, я паглядзеў на Тутбай спатканне з Румасам, сям'я, яго жонка гаворыць, мы з мужам вечарамі гаворым на мове. Это ж уже гаворыць не хто-небудзь, а прэм'ер, і што яго сям'я дарасла да таго. Значыцца, нават ва ўмовах гэта ганебнага ціску на беларускасць, фактычнага ціску, калі недавучкі прарасійскія навязваюць эту самую толькі рускую мову і рускую паганую культуру. Калі сапраўдную рускую культуру нам навязваюць, я гарачы прыхільнік, таму што это вялікая культура. І наогул культуры яны дадаюцца адна да другой са знакам плюс. І беларуская, руская, польская, якая хочаце. Вам зараз будзе ўжо 85 гадоў. Ну, калі дажыву. Вы бачылі Беларусь абсалютна розную. Ваенную, паваенную, пасля савецкую, пасля часу аднаўлення незалежнасці. Ну, зрэшты, і пры Лукашэнку Беларусь была даволі розная. Вось у якой з гэтых беларусяў вам жылося найлепей? Вы ведаеце, як то не дзіўна. Я зараз вельмі часта ўспамінаю Слепянскую вуліцу, якая знікла, якая там праходзіла, дзе цяпер філармонія стаіць з тылу. І там усе мы гаварылі па-беларуску. І лічылася толькі, што вельмі набожныя людзі, такія як моя бабка, яны ведалі крыху польскую мову, таму што маліліся па-польску, каталікі. І вера была, значыцца, альбо польская, альбо руская, значыцца, праваслаўе, але вельмі добра адзін да другога ставіліся. І вот такіх добрых адносін паміж людзьмі, як былі на гэтай беднай Слепянскай вуліцы, я проста не ведаю. 3 гады фактычна захоўвалася таямніца, што у нас быў хлопчык, ён памёр, уже не хлопчык, ён памёр перад мінулым Новым годам, значыцца, яўрэй Шыфрын. Ён выдаваў сябе за армяніна, яго маці была армянка, бацька быў яўрэем. І ведаеце, і эту таямніцу захоўвала ўся вуліца, таму што абавязаны былі, калі не даносіш, што ты ведаеш яўрэй, расстрэл. За ўсё быў расстрэл у час акупацыі. Так вот, гэты час я ўспамінаю як адзін з самых добрых часоў, калі людзі згуртаваліся, і адзін з другім, все паміж сабой былі, ну, як бы аб'яднаны
агульнай ідэі, што мы дажывём да лепшага жыцця і дажылі. Гэта часы вайны. Часы вайны. Давайте зараз от перанесемся ўжо ў наш час. 2 дні таму назад мы пабывалі на вашай платнай лекцыі ў Менску. І гэта не адна лекцыя, а цэлы цыкл з 4 лекцыяў, і быў аншлях. На Земле есть такой химичный элемент уран. Представить, какая это энергия, я покажу вам только, что такое атомная бомба. Як вы адказваеце для сябе на пытанне, чаму людзі гатовыя плаціць за тое, каб паглядзець і паслухаць вас? Вы ведаете, то, что вы мне вот сказали, я доведусь позднее. Я не ведаю, что это платная лекция. Я думал, что мне довольно часто запрашаюць прочитать лекцию, так? Каб я ведаў, што яна платная, я б сказаў, хлопцы, рабіце, мне сорамна чытаць нейкую платную лекцыю. Я платныя лекцыі чытаў толькі ў Японіі, такія лекцыі публічныя. І пасля я ўжо даведаўся, калі мне прыслалі паперку, што я нешта павінен запоўніць, што платна. Я сказаў, што, дарагія мои, не плаціце мне за лекцыю, бо мне гэта павінны вылечыць з пенсіі, згодна нашаму беларускаму заканадаўству. Так што давайте о платности говорить не будем. Я пошел читать эту лекцию не для платности, а потому что я люблю читать лекции. Что я могу с собой сделать? Понимаете, и что было в этой шестерке? Самое главное требование сразу же было сформулировано в шестерке. Цветная реакция, которая происходит с ураном 235, следующая. Наших министров и прочих. Им нужно было давать план коммунистическую. Но нельзя оставить без внимания и политической оценки, и то, и он выкладывал ядерные курсы. Але глядзіце, не важна, што вы ведалі ці не ведалі. Людзі прыйшлі, і яны ведалі, што там будзе Шушкевіч, гэта будзе каштаваць 15 рублёў. І вось я таксама заплаціла за вашу лекцыю. І Максім таксама. Чаму людзі гатовыя плаціць за тое, каб на вас паглядзець і вас паслухаць? Як вы думаеце? Я хутчэй думаю, што много таким дедом пужать малых детей можно, оказывается, еще нечто бывает. Я вам скажу так. Я люблю читать лекции. И у меня недранная репутация. У 5 ведущих американских университетах я читал лекцию. И нават, коли там не знаходился перекладчик профессийный, так я завсёды знаходил студента. Один раз это был Франок Вечорка у American University. Так? Ось, я читал на русской мове. У Японии и Кореи у меня есть мой любимый перекладчик. Он меня, разумеешь, я сказать еще не пастю того. Так? И это мой любимый заняток. Я, видите, я, может, и живу так долго, пробачьте за это, але дякуючи тому, что час от часу могу нечто людям сказать, ну, тое, что інший, може, скаже горш, чим я. Вы стварылі вельмі паспяховы бренд чалавека, які разваліў Савецкі Саюз, і зараз ну, вот, дзесьці зарабляеце, дзесьці выступаеце як чалавек, які расказвае пра тое, як ён гэта зрабіў. Можна так сказаць? Просто вы высовываете мне обвинувачивание. Ну, чаму обвинувачивание? Необґрунтованное. Потому что не мы развалили Советский Союз у Беловежской пушчы. Гэта зразумела. Савецкі Саюз разваліўся па шэрагу розных іншых фактараў. Вы ведаеце, ён канчаткова разваліўся, калі быў ГКЧП. Скажыце, вашыя калегі па віскулях, яны даюць такія лекцыі? Не, Ось, мои Бурбулис, коллеги, я думаю, я не Краучук. ведаю, може Бурбулис дае. Може Бурбулис дае. Мы з ім вельмі салідарныя у разуменні таго, што адбылося, як адбылося. І матэрыялы аб гэтым, я вам скажу, многія атрымаў я ад яго. Але іншыя ж калегі там, яны, ну, поступілі непаслядоўна. Мяне в свой час абразіла, што Краўчук 5 чэрвеня 2005 году, падчас, калі прэзідэнтам быў Ющенко, ён сказаў, каб я ведаў, на радзе сказаў, каб я ведаў, што будзе рабіцца ва ўкраіне, я хутчэй даў адрубіць руку, чым падпісаў Белавежскае пагадненне. Ён па сённяшні дзень плача, што ён гэта сказаў, ён шкадуе аб гэтым, ён уразумеў, што это быў парыў такі, калі ён такое сказаў. Ён на старых пазіцыях. Ну, а у нас же ж ёсць вялікі здраднік, які для того, каб быць каля кармушкі, ну, брэша, калі гаварыць чыста па-беларуску. Это Кебіч Вячеслав Францевич. Ці дае такія лекцыі Кебіч? А я наогул не ведаю, ці можа ён лекцыю прачытаць.
А вы з ім не кантактуеце, не Я з ім не падтрымліваеце? кантактую, тому що коли ён написав у кніжцы, што я вымусіў яго падпісаць белавежскае пагадненне, а ён вельмі хацеў яго падпісаць, гэта ж быў гонар падпісаць такое пагадненне, калі Беларусь для мяне найважнейшая пазіцыя ў белавежскім пагадненні это тое, што Беларусь як незалежная краіна, Украіна як незалежная краіна і Расія як незалежная краіна робяць вот эту заяву, робяць гэта пагадненне. І яму это тады падабалася. Больш прыстойная пазіцыя Вітольда Фокіна. Ён кажа так: я паступаў так, як належыць у добрай дзяржаве. Як паступае мой кіраўнік, так паступаю я. Ён ніколі не адракаўся, але і не пацвярджаў, што это яго было жаданне. Ён гаварыў, што ён падтрымлівае кіраўнік, абранага прэзідэнта. Безумоўна, вам пасля лекцыі задаюць пытанні, як гэта было і на платнай лекцыі ў Менску. Вось якое пытанне вас паставіла ў тупік, на якое вы не ведалі, як адказаць? Пэўныя пытанні, яны пароджаны ці то жартамі, ці то жоўтай прэсай. Напрыклад, не было яшчэ такога выпадку, каб на любую тэму я прачытаў лекцыю ў Злучаных Штатах і, дарэчы, у Паўднёвай Карэі, дарэчы, у Японіі, каб у мяне пасля не запыталіся, а Ельцин быў п'яны ў Белавежскай пушчы. Ведаеце, вот поўна глупства. Я вам скажу шчыра. Ельцин быў п'яны ў Белавежскай Так і вот я вам скажу шчыра, што Ельцин быў многа разоў п'яны ў маёй прысутнасці. Але ў Белавежскай пушчы усе падпісанты былі цвярозы, Ельцин у першую чаргу. Вы вельмі шмат вандруеце на самалётах. І я ведаю, што ў вас ёсць вось гэта картка пастаяннага вандроўніка Miles and More, якая дае ў тым ліку прывілеі ў бізнес-лаунж браць з сабой некалькіх яшчэ асобаў, дваіх, па-мойму. Вось, напрыклад, калі вы ляціце з прадстаўнікамі дэмакратычнай супольнасці Беларусі, з апазіцыянерамі, вось каго вы з сабой запрашаеце? Значит так, вы, сапраўды, 8 гадоў я меў картку сенатара Люфтганзы. Значит, по гэтай картцы, па-першае, вас прымаюць у сенатарскай лоджыі, і вы можете з сабой сябра прывесці. Нехай зараз прабачыце мне той, пра каго я скажу, я нікому пра гэта не гаварыў. Так, значит, я аказаўся ў кампаніі, з кіраўніком партыі «Справядлівы свет» цяпер. Раней яна называлася проста камуністычная. Сергей Калякін? Сергей Калякін. І я кажу, у мяне картка ёсць, пойдзем у сенатарскую лоджию. Мы пайшлі, он сказал, ничего себе живешь. Кажа, камуністу аблаиваешь, а у тебя сенатарская картка. Я першы раз попаў, что 18-гадовы віскі регал я могу піць бесплатно, колькі хачу. Вы толькі расказваеце, як адбываліся падзеі, і бачыце сваю місію ў тым, каб данесці праўдзівую інфармацыю? Ці вы прасоўваеце нейкую мараль, нейкую сістэму каштоўнасцяў, нейкія ацэнкі даеце, парады? Вы ведаеце, больш за ўсё нельга рабіць такого, што вы нешта навязваеце і мараль чытаеце, гаворыце, як себе паводзіць. Чалавечая годнасць это альбо она ёсць, альбо я няма. Трэба дэманстраваць сваімі паводзінамі, што вы маеце чалавечую годнасць. Я здзіўляюся, калі людзі паступаюць інакш. Я імкнуся паступаць так. Я просто показываю. Вот вы кажаце платныя лекцыі. Каб мне адразу сказаў Антипов, які арганізоўвае эту лекцыю, што яна платная, я б ёй не пагадзіўся. Ён 4 тэмы мне прапановаў, сказаў, згоден чытаць па гэтых тэмах. Так ён вам хоць што-небудзь заплаціў за гэта? Не, мне пакуль што ніхто нічога не заплаціў, але баюся, што заплаціць. Заплаціць мне это не перашкодзіць. Добра, але глядзіце, вось вы там годнасць і чалавечая вартасць, это все правильно, што вы кажаце. Але вось, напрыклад, калі вы расказваеце пра развал Савецкага Саюза, назовем гэта так, вось вы даеце ацэнкі, што Савецкі Саюз быў імперыяй зла, што добра, што так адбылося. Вы кажаце такое? Я даю ацэнкі, но ведаеце, што калі учора, дарэчы, ваш калега-карэспандэнт у меня запытаўся, а як вы ставіцеся до таго, што многія кажуць, што это не белавежскае пагадненне, а белавежскае здрадніцтва? Я кажу, я так да гэта і стаўлюся, таму што людзі лічаць здрадніцтвам тое, што мы выступілі супраць гулагаў, што мы выступілі супраць дэпартацыі народаў. 10 народаў дэпартавана было зусім так, што выжыць было немагчыма. Колькі жыццяў загубілі камуністы? 43 мільёны ў свеце. Вы уяўляеце сабе?
і што я выступіў супраць гэтага. Так, мы выступілі супраць гэтага. Нам это абрыдла. Трэба мець чалавечую годнасць. Альбо я адзіны чалавек у Акадэміі навук, які не атрымоўвае членкораўскі. Так? Ну, таму што у свой час, каб дагадзіць прэзідэнту, прэзідэнт Вайтовіч, дагадзіць прэзідэнту Лукашенко, ён мяне пазбавіў, ну, адышоў ад навукі, гэты Шушкевіч. Калі яго запросяць у Кембридж, у Оксфорд, у Гарвард, у Ельскі універсітэт, у Американ універсітэт, у Джордж Вашингтон універсітэт, калі яго запросяць з лекцыі, так няхай ён скажа дзякуй вялікі, але яго туды не запросяць, нікому там не патрэбен, ён не цікавы. Мяне запрашаюць. То бок нейкія практычныя парады вы не даеце. Ну вось просто зараз вельмі папулярныя ўсякія трэнінгі, курсы кшталту, як стаць паспяховым бізнесменам, як адкрыць свой бізнес, як навучыцца аратарскаму майстэрству. Вот вы нешта такое даеце парады, напрыклад, як дасягнуць поспеху ў палітыцы, ў грамадскай дзейнасці? Ніякіх парад я не даю. Тады давайце для нашых гледачоў. Вось адна бясплатная парада ад Станіслава Шушкевіча, як дасягнуць поспеху ў палітыцы. Палітыка – гэта навука пра ўладу. Это значит дасягнуць поспеху ў палітыцы, это мець уладу. Калі вы маеце уладу, страціўшы чалавечую годнасць, это самае дрэннае, што вы можете зрабіць. Ведаеце, многія дасягнулі ўлады, у тым ліку наш прэзідэнт, абсалютна страціўшы чалавечую годнасць. Это значит хлуснёй, падтусоўкай, там, папулістыкай. Вось, я ў гэта не заблытаны. Пераносімся ў Віскулі, Белавежскае пагадненне. Калі вы там знаходзіліся, ці была ў вас перасцярога, што вас могуць там жа на месцы арыштаваць за здраду СССР? Вы знаете, я аб гэтым не клапаціўся па двум прычынам. Першае, Шыркоўскі, першы беларус, дарэчы, старшыня КДБ, ён як бы быў у мяне падпарадкаваны. Ён мне сказаў, што за бяспекай мы сочым, і мы кантактуем, мы, гэта значыць беларускі КДБ, кантактуем са спецслужбамі Ельцына, значыць спецслужбамі Расіі, і ніякай пагрозы няма, і падрыхтоўкі, якой бы то ні было пагрозы, мы не адчуваем. А другое, самае важнае, я вельмі добра ведаў, што такое Гарбачоў. Я ведаў, што у яго не хопіць рашучасці, ён хопіць збоку. Калі яны праваляцца, это будзе прыемна. Ну, вы ж паглядзіце, на наступны дзень, пасля падпісання Белавежскага пагаднення, ён заявіў, як гэта 3 чалавекі вырашылі лёс вялікай дзяржавы. Трэба сабраць з'езд. А сам ж разагнаў гэты з'езд, я быў народным дэпутатам СССР, разагнаў гэты з'езд, каб мець эту абсалютную прэзідэнцкую ўладу і віцэ-прэзідэнта мець Янаева. Але тым не менш, ахова ў вас была? Ахова была ардынарная, все было, ну, суправаджэнне было, ну як же ж прыязджаюць кіраўнікі дзяржаў, зразумела, што было. І была вялікая ахова. А Колькі чалавек была ахова? Я не магу вам дакладна адказаць на это пытанне, але было дастаткова, каб прывесці з лідскай этой базы удзельнікаў. Это з эскортам усё было, з аховай. Прыйшлося мабілізаваць мой членавоз, як тады называўся, ЗІЛ-117, так. Вось, ахова была. Але што да аховы, я хачу вам адразу адказаць на адну. У мяне таксама была ахова, як у старшыні Верховнага Савета Беларусі, у першай асобы ў дзяржаве тады. Іх было 6 чалавек. 6 чалавек, сёння больш 2000. Колькі ў вашай кватэры жыло ахоўнікаў, калі вы былі кіраўніком дзяржавы? У вас же там ёсць спецыяльная для гэтага спецыяльны пакой? Ведаеце, спачатку, калі я стаў старшынёй Верховнага Савета, у мяне была двухпакаёўка на Адоеўска. І ахоўнік сядзеў на табурэтцы ў карыдоры, і такі быў парадак, што ён павінна мяне ахоўваць. І калі на Новы год мы сустракалі Новы год, я зараз магу вспомніць дакладна які, моя жонка пайшла, што ж вы тут сидите, идемте до нас, будем сустракать. Ну, ён кажа, не маю права. Да ты хочешь чарку? Не маю права. И вот так сидел ахоўнік на табурэтцы каля моей двухпакаёўцы. Там добра, что была такая пляцоўка, універсітэцкі дом, где можно было, ну там, где мусоропровод, там ён мог посядзець. У вашай цяперашняй кватэры я ведаю, што там ёсць спецыяльны пакой. А у цяперашняй кватэры перад кватэрай была адна пакаёўка, калі уже я атрымаў кватэру
чатырохпакаёвую, значит, тады перад ёй была аднапакаёўка, дзе заўсёды дзяжурыў нейкі мой ахоўнік. Вяртаемся все-таки до белавежскага пагаднення. У які момант вы позвонили американцам? Да, Я амерыканцам не званіў. Мы вырашылі так, што трэба пазваніць Гарбачову перш за ўсё, а пасля трэба пазваніць. Як это адбылося? Так Ельцин жартаваў. Мы с Леонидом Макаровичем договорились, что вы у Горбачева большой друг, звоните ему и сообщите сущность того, что мы хотим подписать сейчас публично. Так? Это вы, как вы позвонили Горбачеву? Нет, каб я позвонил Горбачеву, каб я позвонил. Я кажу, что вы с ним великий сябра, и вы ему, коллеж, позвоните и растлумачьте. А я отказ ему кажу, а мы вот с Леонидом Макаровичем решили, что Буш ваш большой друг, и вы после меня позвоните, пожалуйста, Бушу. Домовились. Я набрал тройку Горбачеву. Пакуль я яму там слухаўку перадалі, пакуль ён высвятляў у мяне нейкі там фраер, ці верблюд я ці не, за гэты час я ўжо пачаў гаварыць з Гарбачовым і гавару, а там імгненна злучыўся з Бушем Ельцин і перакладаў гэта Козырев, міністр замежных спраў, і ўжо ідзе там таксама гаворка. Ну і напрыканцы гаворкі, ну, па-першае, Гарбачоў уже да мяне пачаў звяртацца на «вы», да гэтага часу ён заўсёды «ты», вот, а тут пачаў на «вы» звяртацца и кажа, вы представляете собой, как это воспримет международная общественность? Ну что, это вы такое глупство робите, вы там слабаки. Я говорю, вы знаете, так прилично воспринимает международная общественность. Вот, значит, Борис Николаевич говорит с Бушем, ему это нравится. Все, немая сцена, и после этого уже до сустрэч новых з Гарбачовым. Ведаеце вы, пра што вялася размова з амерыканцамі? Пра ядзерную зброю? Зразумела, ведаю, што фактычна Ельцин сказал вельмі коротко, што мы прымаем заяву аб тым, што СССР як геапалітычная рэальнасць і суб'ект міжнароднага права перастае існаваць. Ядерная зброя не абмяркоўвалася? У каго будзе ядерная Ядерная зброя? зброя абмяркоўвалася, але ў працэсе размовы, а яшчэ што важна, што это я таксама, што Ельцин сказаў, што міжнародныя пагадненні ўсе будуць выкананы. Станіслав Станіславович, глядзіце, вось вы вось гэтай сваёй рукой малявалі і сціралі лініі на мапе свету. Калі вы глядзіце на сучасны свет, Трамп заявіў, што хоча купіць Грэнландыю. Там гісторыя з Крымам, каталонцы хочуць аддзяліцца, Балканы, ведаем, што адбывалася. Вось, калі ўзяць, напрыклад, усходнюю Еўропу, то як вы лічыце, у бліжэйшыя 10 гадоў можам мы быць перакананыя, што межы не зменяцца? Значит, давайте першае. Справядлівых граніц не бывае. Ёсць міжнародныя пагадненні, да якіх людзі далучыліся, з якімі пагадзіліся, альбо супраць якіх пратэстуюць. Але ў нас справа ідзе аб тым, што пагадненні, да якіх дагадзіліся. Ялтинская канферэнцыя, Потсдамская канферэнцыя, і падзялілі пэўным чынам там Польшу, Германію, Савецкі Саюз, Львову, там Гродно, Беласток, правялі нейкую рысу. Гэтыя пагадненні ратыфікаваны нацыянальнымі заканадаўчымі ўтварэннямі. Значит, гэта граніцы святыя. І у белавежскім пагадненні запісана недатыкальнасць граніц і тэрытарыяльная цаласць краін. Калі паўстае пытанне а звычайна паўстае пытанне між двумя дзяржавамі. Павінны быць перамовы паміж гэтымі дзяржавамі, і пасля гэтага заключаны нейкі дагавор. Я часамі стаю на баку тых, хто змагаецца за нацыянальную незалежнасць. Давайте все-таки вернемся до канцоўкі майго пытання. Вот бліжэйшыя 10 гадоў, як вы лічыце, межы ва ўсходняй Еўропе застануцца такімі, якімі мы бачым іх сёння? Ну, калі справядлівасць будзе, то не застануцца. Крым маеце на ўвазе? Я Крым маю на ўвазе, Крым маю, Прыднястроўе маю на ўвазе, вось Донбас маю на ўвазе. Заўважце, ўсюды суб'ектам з'яўляецца Расія, хоць яна адказваецца ад гэта. Это не яе зброя, не яе зялёная чалавечка, это ганьба. Сорамна глядзець у вочы, ведаеце, калі пра гэта гавораць. Але змены павінны быць. Але я баюся, што змены могуць быць і ў горшы бок.
Вось у горшы бок гэта што можа быць? Ведаеце, калі такая ядзерная краіна, як Расія, пачынае дыктаваць там умовы, яна можа тут арганізаваць пад лукашэнкаўскім лекалам рэферэндум, на якім будзе 82% беларусаў, якія хочуць быць у Расіі. Яны пакажуць, што это так. І это не прызнае ні міжнародная супольнасць, ніхто, але яны так навучыліся, пад кіраўніцтвам такіх пачвар, як Ермошына, рабіць падтасоўку, што гэта можа быць. І гэта іх метады. І цяпер яшчэ у гэтай дзяржавы ядзерная зброя. Ніхто ж не будзе навадзіць парадак з дапамогай ядзернай зброі, таму што Трэцяя сусветная вайна, яна будзе не такой лагоднай, як папярэдняя. Вось калі яшчэ пра Расію казаць, вось у 90-е адбыўся развал такой вялізнай камуністычнай савецкай імперыі з цэнтрам у Маскве. Але відавочна, што не ўсе народы, якія праглі незалежнасці, я маю на ўвазе Каўказ, Татарстан, Башкірыю, атрымалі незалежнасць ад Масквы. Ось як вы лічыце, працэс гэты ён спынены ці таксама, можа быць, у бліжэйшыя 10 гадоў можна чакаць нейкага новага параду суверэнітэтаў? Значит так, 15 былых саюзных рэспублік прынялі дэкларацыі аб дзяржаўным суверэнітэце. Быў прыняты закон у Савецкім Саюзе, які прыраўноўваў жаданне выйсці з Савецкага Саюза ў аўтаноміі да саюзных рэспублік. І такіх рэспублік аўтаномных яшчэ 12 прынялі дэкларацыі аб дзяржаўнай незалежнасці. За усяго 27 прынялі. Ніхто гэтых дэкларацый не адмяняў. Гэта міна запаволенага дзеяння. І сёння ніхто пытанне гэтага не падымае, таму што гэта пытанне будзе вельмі вострым. І, паўтараю, дэкларацыі не адменены. Ці правільна я проста зразумела, што юрыдычна вось гэтыя 12 яшчэ аўтаномных рэспублік юрыдычна маюць права таксама заявіць пра свой выхад уже не з Савецкага Саюза, а з Расіі? Не маюць права, я б сказаў інакш. Яны маюць жаданне, і яно афіцыйна не адменена, яно афіцыйна прынята. Маюць жаданне не быць у Расійскай імперыі на сённяшні Чаму яны дзень. не могуць выйсці? А расійская канстытуцыя не пазваляе. Як вы лічыце, гэты факт, ён у плюс ці ў мінус вашай біяграфіі? Вы ведаеце, кажуць так, ці ты украў, ці ў цябе укралі, але ты стаў вядомым чалавекам. Так тут прыкладна тое ж самае, я ўжо не ведаю. Я вам скажу шчыра, я апынуўся на заводзе, каб атрымоўваць большую заработную плату, чым навуковы супрацоўнік. Вядзецца пра завод «Гарызонт», правильно? Завод «Гарызонт». Ён тады называў завод імені 50-летия Октябрьской революции. Апынуўся там і займаўся сваёй любімай справай. Ведаеце, калі нехта перакладаў артыкулы, многія англамоўныя журналы былі ў нас, то я у сэнсе перакладу з ангельскай мовы друкаванай на рускую быў вялікі дока, так? І да мяне ўсе прыходзілі, мы гэта перакладалі, абмяркоўвалі гэтыя артыкулы. І калі папаў, я не ведаю, якім чынам, это мне не расказалі, Ліхар Освальд на радыёзавод, да мяне прыйшоў сакратар парткама, сказаў, што вось вам партыйнае даручэнне, хоць вы беспартыйны, вам партыйнае даручэнне, калі ласка, будете вучыць. Я кажу, вы ведаеце, я ж павінен быў зрабіць выгляд, я жывога амерыканца не бачу, я не ведаю. Калі вы, каб вам не было сумна, яшчэ будзе з вами один хлопец, Рубенчык, значит, і вы будете разам. Вось усё, што было. І я пагадзіўся. І мне было вельмі цікава паглядзець на жывога амерыканца. Я па сённяшні дзень вам не скажу, было 5 заняткаў, 6, 7 ці 8. Вот нешта такое было. Пасля канчалася праца, у лабараторыю прыходзіў ён, і мы з Сашай Рубенчыкам, значит, яго вучылі рускай мове. Ён не дрэнна ведаў рускую мову. Ён ужо ведаў, ён ужо прыехаў ведаў. Ён прыехаў, ён не дрэнна. Ён лепей, чым мы ведаў рускую мову, чым мы ангельскую. Але нам было прыемна. І, мы ж неяк вучым амерыканца. Мы тэмы прыдумалі, там, завод, вуліца, кінотэатр, там,
столовая, рестораном не называли и так далее. І ўсё. І от гэтых было некалькі заняткаў, і ўсё. Было забаронена задаваць яму пытанні, чаму ён тут апынуўся, хто ён такі, што ён робіць. Гэта ўсё было забарона. Сакратар парткама эксперыментальнага цеху давёў да майго ведама, што я нічога ў яго не павінен пытацца. І ўсё. Наконт Освальда з вами размаўляў толькі сакратар парткаму? Толькі сакратар парткама. Прадстаўнікі КДБ з вами не размаўлялі? Ніхто нідзе не гаварыў. А далей пачалося толькі ўжо, калі гэта здарылася, ну тады там было вельмі много жартаўнікоў. Я ўжо перайшоў працаваць ва універсітэт. Это 63 год быў. І хто не сустрэне? Як? Цябе яшчэ ўжо выпусцілі з КДБ? Ты ж рыхтаваў забойцу Злучаных Штатаў Амерыкі. Вот это быў такі любімы жарт. І ва універсітэт я прыйшоў з гэтым жартам. У Савецкім Саюзе на афіцыйным узроўні беларускай мовы было нават больш, чым яе зараз на афіцыйным узроўні. Вось Освальд, знаходзячыся тут, ён нейкім чынам заўважыў, што тут у гэтай краіне ёсць яшчэ нейкая іншая мова, беларуская. Пакуль я з ім кантактаваў, не. І вы яго не навучылі я ему не ніводнаму? говорил, и мы ему не говорили, что есть белорусская мова. І вы не навучылі яго Ни беларускім словам? абсолютно ни одного слова не уживали по-белорусски. А чаму? Таму што вы строга значит, інструкцыю значит, мы уже были гомосоветикус. На вялікі жаль, гэта трэба прызнаць, што гэта так. Ён не запытваў у вас, як на рускай мове, можа быць, зрабіць кампліменты дзяўчыне? Не, што не ўвогуле дапытваў. любяць беларускія дзяўчаты? Ведаеце, Як падкаціць? Нет, такого не было. У нас были деловые, а тлумачэнне, вот, я тебя люблю, альбо ці любишь ты меня, это не трактовать. Я наогул запомнил только одно, что ніяк не удавалося з ім зрабіць правильный натиск у русских словах. И вот это «я думаю», «он думает», «мы думаем», у меня сидить, вот просто я бачу его твар, як он это говорил, а я лічу, что треба, каб ён крышку ведаў рускую граматику. Ці верыце вы, што ён забіў Кеннеді? Не. Абсолютно не верю. Я перакананы, что это спланаванае забойство, дзе ён падстаўная фігура, на якую можна было зваліць віну. Вот у нейкіх іншых крыніцах вы сцвярджаеце, што ваше такое вот перакананне, яно грунтуецца на тым, што ён нібыта кепска страляў. Не, это я не ведаю. Як ён страляў, я не ведаю. Ні пра якія стрэлы мы з ім ніколі не гаварылі. Мірная тэматыка ў нас была. Дарэчы, гэта ўжо пытанне не пра Освальда, але ўжо калі ў нас зайшло пра зброю. Вось ёсць таксама пра вас такая легенда, што вы заўсёды адмаўляліся ад традыцыйнай забавы наменклатуры палявання. Чаму? Вам жывёлаў шкада, ці, можа быць, вы кепска страляеце? Увогуле, вось калі вы былі кіраўніком дзяржавы, у вас была асабістая зброя? У мяне цяпер ёсць асабістая зброя. Якая? Справа ў тым, Марголін пісталет ёсць. І час на часу, калі я еду на дачу, я могу положить у кишеню. Сур'ёзна? Так, это законно я маю эту зброю. А жонка моя кандидат у майстры спорту по пісталету. Вось. Цяпер вы пазнялі такое пытанне. Ведаеце, пра гэта мне расказаў Дэвід Сордс. Это першы амбасадар. Першы амбасадар. Яго вывезлі разам з міністрам замежных спраў Антановичем. Ну, партыйныя кіраўнікі на паляванне паехалі. І пасля, кажа так, учынілі расстрэл Антановича, паставілі яго каля слупа і стралялі ў яго бок, ну, міма. Я, кажа, гэта дзікунства убачыў, больш ніякае паляванне не паехаў. Так што такое вар'яцтва у нас было, калі, значыць, не змаглі там падстраліць казла, чи я не ведаю, чи кабанчыка, то тады, значыць, жарт такі быў, добра выпіўшы, зрабіць паляванне на таго, хто прамазаў. Ось, таким расстрэльваемым быў Антанович, міністр замежных спраў тагачасны. Амбасадар Злучаных Штатаў сказаў мне, што такое дзікунства ў свеце ён нідзе больш не бачыў, акрамя Беларусі. Я сказаў, гэта не беларускае дзікунства, дзікунства беларускага ўраду і тых урадавых чыноўнікаў. Калі Клінтон прыязджаў у Менск, чым вы яго частавалі? Пакаштаваў ён беларускія дранікі? Клінтона мы нічым не частавалі. Але ён мяне запрасіў у свой аўтамабіль. Мы з ім ехалі і з тым самым Сордсам, пра якого я вам казаў. І Клінтон у аўтамабілі дастаў з сабойку
і прапанаваў мне каву, і прапанаваў, ну, Сорс перакладаў усё, і сабе каву. Я кажу: Дэвід Сорс, перавядзіце, калі ласка, што я баюся піць каву, бо я у заводцы страшны, і так у мяне там калоціць гэта, ну, надзвычайна. А ён мне кажа: вы наіўны чалавек. Прэзідэнт Злучаных Штатаў Амерыкі не п'е сапраўдную каву ў паездцы, так што можаце спакойна яе піць. Ну, это ўсё было перакладзе, і тады дастае з этой сабойкі. Это цяпер у нас этих усялякіх, ну, запакаваных там кандытарскіх вырабаў вельмі многа. Ён тады мне нейкую такую штуку дае, калі ласка, ну, да кавы. Шакаладку. Шакаладку, ну, снікерс ці нешта такое. Я кажу: вы ведаеце што, гаспадар прэзідэнт, я гэты снікерс перадам свайму сыну, кладу яго в эту кішэню, бо цяпер я кажу, яго не хачу, а для яго будзе прыемна нешта атрымаць ад прэзідэнта Злучаных Штатаў Амерыкі. І ён нічога не дакрануўся ў нас ні да якай ежы. Быў прапанаваны пачастунак на вайсковым перавулку 4, дзе мы падпісвалі дамову, але ён ні да чого не дакрануўся. Я не ведаю, ці дакрануўся хто-небудзь з дэлегацыі, я гэта не бачыў. Вы для сябе як гэта тлумачыце? Ну, як, яны баяліся атруціцца? Я ніяк для сябе гэта не тлумачу. Не, ну это дзіўна, ну людзі цэлы дзень у краіне і не паелі. Увесь візіт Клінтона працягваўся 6 гадзін усяго у Беларусь. За гэты час ён выступіў перад маладымі навукоўцамі Акадэміі наук, ну, яшчэ 3 рады ветэранаў там сядзела. За гэты час быў падпісаны дакумент. За гэты час мы праехаліся, яму вельмі падабалася архітэктура Мінска. За гэты час Клінтон сустрэлася з міністрам аховы здароўя, бабавала ў клініцы, ну, з дзецьмі прывезла ліха ведае колькі гэтых шпрыцаў аднаразовых, тады ў нас іх наогул не было, і многа лекаў. Гэта насычаны быў візіт. Шчыра кажучы, часу не было частавацца. І чаму ён не папрабаваў, я не ведаю. Сёння, калі мы, у прынцыпе, назіраем пацяпленне адносінаў паміж Амерыкай і Беларуссю, ну і вось прыязджалі там высокапастаўленыя чыноўнікі, Болтан, яшчэ нехта прыязджаў. Вы ведаеце, гэта высокапастаўленасць у параўнанні тым, што было раней, гэта такі ўзровень. Але што ёсць. Як вы лічыце, ці магчыма, што другі ў гісторыі візіт амерыканскага прэзідэнта ў Беларусь адбудзецца яшчэ пры Лукашэнку? Я думаю, што ніколі не адбудзецца візіт амерыканскага прэзідэнта пры Лукашэнку і яму падобных. Вы, калі заступілі на гэтую пасаду і калі, ну, атрымалі доступ да дакументаў, да розных архіваў, ці ведалі вы, ці даведаліся вы, хто пісаў даносы на вашага бацьку, які быў рэпрэсаваны і 14 гадоў правёў у ГУЛАГу? Вы ведаеце што? Я не глядзеў справу КДБ майго бацькі, бо я бы мог намаляваць это так. Я папрасіў журналістаў, каб яны паглядзелі, ім дазволена было паглядзець. Я ведаю, хто пісаў даносы на майго бацьку. Як вы змагаліся са спакусай пакараць гэтых людзей? Я не змагаўся з спакусай пакараць, таму што ў мяне была, я бы сказаў, трагічная сітуацыя. Лепшая сяброўка маёй маці, і мне маці казала так, што, ведаеш, многія мне здрадзілі. Вось, адна не здрадзіла. І аказалася, што яна пісала данос. Сяброўка вашай маці пісала даносы на вашага бацьку. Ну, я магу сёння сказаць, справа з тым, што бацька жартаваў заўсёды, говорю, ну, Эдзі Агняцвет. Ён называў яе Эдзі Пустацвет. Вось. Яна пісала данос. На жаль, тады, калі не напішаш данос, так і цябе могуць пасадзіць. Гэты чалавек, які пісаў даносы на вашага бацьку, была Эдзі Агняцвет? Я яшчэ раз скажу, даносы на маіх родных, даносы, які канстантаваны не мною, а беларускімі журналістамі, якія абяцалі не выдаваць сваё прозвішча, якія атрымалі доступ у КДБ да справы майго бацькі, яны сцвердзілі, што гэты данос пісала Эдзі Агняцвет. Быў з'езд таварыства веда, я з ёй сустрэўся ў гасцініцы і кажа, што ж гэта бацька ваш на мяне? Кажа, ну я ў справу бацьку не ўмешваюся, я ёй адказаў. Бо
Маці лічыла я сваёй найлепшай сяброўкай. Нават калі даведалася пра гэты факт. Маці нічога не даведалася, таму што ў мяне былі пэўныя абяцанні. Калі вы былі кіраўніком краіны ў 91-94 годзе, канешне ж, фактычнай улады вы мелі значна менш, чым цяперашні кіраўнік краіны Александр Лукашенко. Але вось нават цяпер з ягоных вуснаў, ну і з вуснаў прапаганды уладнай мы можам пачуць, ну вось пры дэмакратах, ну вось пры Шушкевічы. Але фактычна Вячаслаў Кебіч меў улады больш. Вось для тых нашых гледачоў, якія не ведаюць, не засталі, кепска разумеюць тыя часы, вот можаце вы раскласці, чым кіраваў Кебіч і чым кіравалі вы? Могу? Калі ласка. Глядзіце, я не меў абсалютна ніякай улады. Падкрэсліваю, яшчэ раз, абсалютна ніякай улады. Уладу меў прэзідыум Верховнага Савета, які я ўзначальваў, і Верховны Савет, які я ўзначальваў. І каб зрабіць уладавы крок, мне трэба было мець рашэнне Верховнага Савета альбо рашэнне прэзідыума Верховнага Савета. Я вам больш за тое скажу, я не мог узяць сабе намесніка без рашэння Верховнага Савета. І мне прыйшлося браць майго палітычнага ворага намеснікам, таму што многа было працы. Кузнецова. 7 прапанаваных мною кандыдатур былі адхілены Верховным Саветам, таму што Верховны Савет прыняў мяне пасля жнівеньскага путчу. Так? А далей ачуняў, і падтрымкі ў мне не было. Былі розныя правакацыі такого ўзроўню, дзе трэба было змагацца за сваю правату. Ну, напрыклад, выходзіць Булахаў і кажа, што ўсе беды і што ён таму вымушаны злажыць дэпутацкія паўнамоцтвы і кладзе свой дэпутацкі пасведчання на трыбуну. Я вот сижу, думаю, што мне думаць? Па правілах, па рэгламенту я павінен стварыць камісію альбо аддаць на заключэнне камісіі. Але я ведаю, што я калі аддам на заключэнне камісіі, што чалавек хацеў пакінуць, што я яго давёў да гэтага стану, што это будзе. Я думаю, не дай-ка я зраблю інакш. Я кажу, ну раз пытанне паднялі, давайте, хто за тое, каб пазбавіць, дэпутата Булахова дэпутацкіх паўнамоцтваў і вывесці з Верховнага Савета. Хто за? Амаль нікога няма за. Хто супраць? Усе супраць. Пытанне закрыта, ён астаўся. Вы спікер Верховнага Савета і Вячаслаў Кебіч, ён прэм'ер-міністр. Вось бюджэт. Хто вырашаў, як траціць і хто рэальна траціў? Это ўсё вырашаў Верховны Савет, як зацвердзіць бюджэт, але прапанову рабіў урад, аналізавала камісія па фінансавых пытаннях і траціў урад. Сілавы блок каму падпарадкоўваўся? Сілавы блок падпарадкоўваўся нікому. Прэм'еру падпарадкоўваўся, але тут я мог учыніць наступнае. Две было пазіцыі. Фактычна ён падпарадкоўваўся не Беларусі, заставалася яшчэ падпарадкаванне Маскве. Вось. Але тут быў паважаны чалавек на чале Беларускага ваеннага округу. Міністэрства замежных спраў не было таксама прэм'еру падпарадкавана. Яно было падпарадкавана Верховнага Савету, таму што па Канстытуцыі міжнародную палітыку вызначае Верховны Савет. І тэарэтычна МІД павінен быў падпарадкаваны быць Верховнаму Савету. Так, як і КДБ. Прэса, тэлебачанне, радыё. Ніякага дачынення да кантролю, да абмежаванняў прэсы Верховны Савет не меў. Добра, тады скажыце, чым заведаваў, чым кіраваў Кебіч? Вот што ён мог зрабіць без вашага ведама, без ведама Верховнага Савета? Ён кіраваў сродкамі, кіраваў кантролем над бюджэтам, кіраваў пераразмеркаванне бюджэта, кіраваў фонд, ўсё мог зрабіць як кіраўнік улады. Мы заканадаўчы орган, мы павінны былі рабіць закон, па якого ён абавязаны прытрымлівацца і кантраляваць, што ён выконвае закон, але болей нічога. Але тут я хочу одну заўвагу зрабіць. Вы ведаеце, я іду з жонкай па вуліцы, вот ужо, можа, гадоў 20 назад, і кідаецца мне на шыю прыгожая жанчына і кажа, дзякуй вам, вы выратавалі мяне і маю сям'ю, вы далі мне кватэру. Я ніколі нікому ніякай кватэры не даваў і не мог даць. І такіх выпадкаў было некалькі. Вы ведаеце, што? Аказваецца, што я штомесяц у мяне быў прыём грамадзян.
по советскому стереотипу. И так належало по нашей регламенту работы Верховного Совета старшиня один раз в месяц прямая, и там уже фильтрують, кто попаде на прием, кто не попаде. И я писал такую резолюцию. Керівнику Мінгарвиконкама: прошу деталёво разобраться в ситуации и принять решение. И подписывайся. Оказывается, эта резолюция «дай квартиру и не брыкайся». І далі кватэру як бы ад вашага І імя. далі кватэру некалькім асобам. Яны пасля знайшлі спосаб мяне падзякаваць вот такімі сустрэчамі на вуліцы. Я не ведаў, пакуль не разабраўся, у чым тут справа, што эта рэзалюцыя была эквівалентна таму, што выдаць кватэру. Станіслав Станіславович, чаму калі пра вас пачынаеш размаўляць з нейкімі таксама палітыкамі, то даволі часта можна пачуць такую фразу: Шушкевіч зліў датэрміновыя выбары Верховнага Савета 92-го году. Зліў? Што адбылося? Ну, мы ведаем, што БНФ сабраў там амаль 500 тысяч подпісаў для таго, каб пераабраць, зрабіць датэрміновыя выбары Верховнага Совета. І што вы не пусцілі гэту працэдуру. Глупство. Што адбылося? Я Раскажыце. еще раз скажу, это все чистое глупство, потому что это подписи, это на любой паперце зарабите эти подписи и подайте. Это было сделано не по правилам и не так, как это Верховный Совет успрынял как решение. Это немагчыма было зрабіць. Яны яшчэ добиваліся, Верховный Совет не уключая ў повестку дня пытанне нейкае аб гэтых выборах, ён не уключыў раз, другі. Я маю право уключыць гэта ў повестку дня Верховного Совета, ну, як спецыфічнае асобае пытанне. Як я могу уключыць яго ў повестку Верховного Совета, калі толькі што галасавалі за тое, каб яго уключыць, і за гэта аддалі там 40 ці 50 галасоў, усе астатнія супраць. Што я самазабойца? І я вам лепей за ўсё скажу. Чакайце, подпісы былі сабраныя? Подписы были собраны на таких паперках, якія можна на гвоздик повесить у непристойным месцы. Фармальна былі несапраўдныя подпісы. Я еще раз скажу, не было контролю за сапраўднасцю подпісаў, не было належнага парадку іх збору і гэтак далей. Для мяне гэта былі не подпісы. Я вам больш за тое скажу. БНФ, я не меў ніякага дачынення да ўтварэння БНФ. БНФ цудоўная структура. Тое, што яны паднялі гэтае пытанне ад беларускай гісторыі, аб курапатах, аб усім, это цудоўна. Але палітыкі хілыя, асабліва самы хілы Зенон Пазняк. Чаму? Ніякай дэмакратыі ў сваім асяроддзі. Все, што ён сказаў, закон. І заўважце, самы аб'ектыўны паказчык выбары 96-го году. 96-го году. З падачы Зенона Пазняка усе ён пераразмеркаваў, дзе ў якой акрузе каго высоўваць, і амаль ва ўсіх акругах былі высунуты прадстаўнікі БНФ. Амаль ва ўсіх акругах, заўважце. І ні адзін не быў абраны. Ні адзін. Ну як жа можна было так прамазаць, калі ты што, не разумееш, што адбываецца ў грамадстве? Вы паглыблялі сваю беларускасць, сваю шчырасць, сваю адданасць радзіме, але вы не распаўсюджвалі вашу думку сярод насельніцтва. І насельніцтва не стала народам беларускім за час вашай працы, і не палепшылася гэта становішча. І вось, я падаўся ў той самай акрузе, дзе на выбары, я разумеў. Я быў з трыбуны аб'яўлены карупцыянерам, здраднікам і чым хочаце. Я набраў 76% у першым туры. 76%, таму што людзі бачылі, што тут робіцца. Яны за мяне прагаласавалі. Это які год, пра які гаворыце? 96, 13 склікання. І ні аднаго не абралі прадстаўніка БНФ. Ну, пасля лёгка было расправіцца з усімі астатнімі за это глупства, таму што ні адной арганізаванай структуры не было у Верховным Савеце. На 2 гады раней пераносімся, 94 год, выбары. У адным з інтэрв'ю вы сказалі, што так, было два дэмакратычных як бы прабеларускіх кандыдата, гэта вы і Зенон Пазняк. І вось гэтае пытанне, якое, напэўна, вам пастаянна закідваюць пра аб'яднанне, пра каб нехта зняўся пад яго. І вы сказалі такую фразу. Вы сказалі, што калі б вы зняліся, то прыхільнікі Пазняка за вас бы прагаласавалі. А калі б наадварот, калі б вы пад яго зняліся, то ваш электарат бы не пайшоў за яго галасаваць. Так яно і ёсць. Ці гэта значыць, што электарат Зенона Пазняка больш адказны? Больш адказны? Так. Я думаю, што яго электарат вельмі адказны. Гэта шчырыя беларусы. Гэта і ў яго больш беларускасці ва ўсялякім выпадку паказной, таму што ён па прафесіі, ведаеце хто? Ён актор.
по професії. Тому він лепей гэта паказваў, як актор, ну, кваліфікаваны, адукаваны. Вот я горш гэта паказваў, таму што я проста Беларусь любіў, але так, як ён, я беларускую гісторыю, Беларусь не ведаў. Вы спрабавалі ініцыяваць з ім размову пра тое, каб аб'яднаць гэты ваш і яго электарат? Размову аб тым, каб аб'яднаць, не мела ніякага сэнсу з ім рабіць. Глядзіце, спачатку мяне жартам высунулі кандыдатам у народныя дэпутаты СССР. І на патаемным галасаванні ва ўніверсітэце, на патаемным, 450 галасоў было за мяне, 70 за прарэктара Петраева і 50 за Зенона Пазняка. Зенон не працаваў у Беларускім дзяржаўным універсітэце. Для мяне это было, я ўсіх ведаў ва ўніверсітэце, а Зенона не ведаю. Думаю, ну это ж трэба. І я так і сказаў, шкада, што я не ведаю гэтага чалавека, што тут у яго толькі прыхільнікаў. Калі я прыйшоў назаўтра на працу, так у мяне на стале ляжала праграма адраджэння. У мяне на кафедры было некалькі чалавек з БНФ. Яны мне не гаварылі аб этом. Яны нават не ведалі толкам, што я ведаю беларускую мову, таму што па-руску гаварылі заўсёды. Я вырашыў, што мне трэба паехаць да Пазняка і пагаварыць з ім. Я прыехаў да яго. Слухайце, это быў такі важны чалавек, ён гатовы быў мяне вучыць, чаму хочаце. Ужо важней за яго не было нікога. Той самы Лукашенко, толькі беларускі. Ці была гатовая машына фальсіфікаваць на карысць? Это я не ведаю. Я заўсёды быў за шчырыя выбары, за адсутнасць якой бы там не было фальсіфікацыі і ніякага падпарадкавання не меў. Думаю, што ў Кебіча пэўныя магчымасці былі, але баюся, што ён баяўся. Справа ў тым, што яго... Як бы і расказваюць, што ён забаяўся. Ведаеце, што ў яго былі ворагі, якія былі яго найвялікшымі сябрамі, ён піша пра гэта ў сваёй кніжцы. Так, напрыклад, той самы Мясніковіч, той самы Косцікаў і многа там іншых, я гаварыць уже пра якіх не трэба, я ўжо іх прозвішчы пазабываў. У яго былі ворагі, а яны прыкідваліся сябрамі, так як ён маім сябрам прыкідваўся. Ну, гэта звычайная з'ява. Як вы лічыце, якім чынам бы выглядала гісторыя Беларусі, калі б прэзідэнтам на тых выбарах стаў Кебіч? Баюся, што горшай. Выбары 94-го года сапраўды былі сумленныя? Я лічу, што так. Ну, вось, калі пачытаць незалежную прэсу тых часоў, то там таксама фіксуюцца фальсіфікацыі, парушэнні. Вы ведаеце, калі там што-небудзь і было, то гэта такая дробязь была, што на яе не трэба звяртаць увагу. Я лічу, што тыя выбары 94-й прэзідэнта і 96-й выбары Верхоўнага Савета былі нармальнымі. У 2010 годзе вы выступілі з заявай, у якой звярнуліся да прэзідэнта Расійскай Федэрацыі Мядзведзева з заклікам, каб ён увёў войскі ў Беларусь і каб спыніў тут парушэнне правоў чалавека. Я разумею, што вы былі ў паніцы пасля таго, як улада граміла апазіцыю і грамадзянскую супольнасць, але вы верылі ў Скажыце, тое, вы што... такую заяву хто-нибудь бачыў, што мной падпісаную? У прэсе ёсць ваша цытата. Еще раз скажу, ёсць дзе-нибудь заява мной падпісаная? Ну, фізічна заявы мы не бачылі. Я кажу, калі вы так змагаетесь за правы чалавека, дык пазмагайцеся за правы чалавека ў Беларусі. Вось все, што я сказаў. Таму што это было смех, што ён змагаецца за правы чалавека, калі суюць гэту постаць лукашэнкаўскую. Вось, таму, калі гэта прыпісваецца мне так, што я прасіў увесці расійскія войскі, это глупства абсалютнае. Я яшчэ раз скажу, пашукайце дзе-нибудь такую заяву ў якой-нибудь прэсе. Это перапевы таго, што я сказаў, што калі вы хочаце нешта рашаць войскамі, дык вырашайце ў Беларусі правы чалавека з дапамогай войска. Вот Чым гэта адрозніваецца ад таго, што я сказала? Так я мог это так сказаць у звычайнай размове, дапамагайце. А больш за то я казаў, што вы увядзеце войскі ў Валагодскую область, дзе у вас парушаюцца правы чалавека больш, чым у Беларусі. Это я так сказаў. Але вы ж ведаеце, як Расія змагалася за дэмакратыю ў Празе ці ў Афганістане. Это не Расія, а Савецкі Саюз змагаўся, і мы з вами разам змагаліся. І я ведаю маё стаўленне да гэтага. І не трэба тут рабіць нейкія паралелі. Якім чынам вы маглі ўяўляць, 10-й год, это не так даўно, каб Расія прыйшла з войскамі і змагалася тут за правы чалавека? Я недзе гаварыў як жарт, полужарт.
и ничего, нигде, николи не подписывал, потому что это было глупо. По-моему, я говорю, это находящийся в Москве. Запрашаць войскі расійскія ў Беларусь, это может толькі Лукашенко. Я ніколі этого не рабіў. Цяпер ва ўкраіне гучаць такія думкі, што, магчыма, дарэмна пазбавіліся ядзернай зброі украінцы. Таму што вось цяпер не давялося б ваяваць з Расіяй на няроўных умовах. От як вы лічыце, у плане ўмацавання такой нацыянальнай бяспекі вайсковай, можа быць, гэта і для Беларусі была б добрая ідэя? Слухайте, я думаю, что многие звар'яцелі, и мне здаецца, у нашей гаворцы со мной вы таксама крышку. Но вы уявляете себе, что украинцы с российцами будут воевать ядерной зброей? Вы можете себе это уявить? Вы можете себе уявить, что Беларусь будет брониться ядерными ракетами? И наявность этой зброи на территории Украины и Беларуси и Казахстана, она погрожает войне ядерных субъектов. Вы хотели, чтобы была знищена Беларусь? Коли нормальные войсковцы атрымоўваюць уладу и повинны здобывать перамогу, они повинны знищить плацдарм з ядерной зброи, знищить Беларусь. Украину знищить было тяжей, потому что в Украине были шахтные. Ведаете, шахтные, узрывать сверху ядерные зарады, ничего там в шахте не зробится. А у Беларуси все на поверхне было. Тому давайте не будем разважать, пораўноўваць. Теперь далей. Захавалась ядерная зброя. Уявите себе, что треба. Там стареют компоненты. Пэўны термин існавання пэўных деталей. Их треба менять. Где они продуковываются? Они продуковываются в России. Так? Что вы будете робить с этой зброей? Это великие выдатки. И так бедные люди, а тут еще выдатки на эту зброю. Не, давайте, Россия богатая, нехай она у себя ее трымае. И мы все ж, як сябруем, были в одном союзе. Ядерная Россия повинна быть в пэўным сэнсе нашим оборонцем. Это под кіраўніцтвам Путина. И она стала погрожать нам, что захопит нас. Поглядите, как хвастается Путин усюды ядерной зброей. Нельзя идти по этому шляху. Треба ослаблять ядерное узброение. И я лечу своим наивеликшим, самым великим у житті досягнением то, что я вывел ядерную зброю из Беларуси, потому что все было подписано для того, как... И Верховный Совет проголосовал единодушно. Все проголосовали за то, как вывести ядерную зброю, еще при мне. У одном из интервью вы сказали, что я русофил, але кремлефоб. А вы кремлефоб за что? За коррупцию ці за империализм? За имперскость. Империализм тут не подходит, этот термин. А имперскость, когда Россия со скуры лезе российское кіраўніцтва, как быть империей, это значит задавать тон усюды там, где некогда была империя, и разом с тем со 140 миллионов громадян России 122 миллионы ніжэй узроўню жабрацтва. Вы ведаете, что это ж ганьба. Забот про людей у меня нема. А про страну родную есть заботы. Что такое страна без людей? Ну, але русофилом вы уже зараз не з'яўляецеся? З'яўляюсь. Что русского вам подобается? Великая русская культура. А вот конкретно, вот что вы любите? Ну, конкретно, я, видите, когда я читаю Евгения Онегина, я могу 5 разов прочитать, хотя я, звичайно, ничего 2 раза не читаю. Имкнусь, и мне это подобается. Я примитивный. Когда я читаю Лермонтова, видите, мне хапае на смерть поэта, які, до речі, з дитинства ведаю, тому що там на все випадки есть отказы. А вы надменные потомки. Это я до сённяшніх звернуся кіраўнікоў России. А Бородино вам подобается Лермонтова? Бородино – это выдумка российской пропаганды. Лермонтов написал цудоўны верш. Он написал про тых, кто змагаўся Бородино. Скажи-ка, дядя, ведь недаром, так? Вот. И были люди в наше время, да, были. Не то, что нынешнее племя, это все правда. Але это было проиграно, потому что треба было сдать Москву. Не пошкодовали ж москвичов, никто ж не говорит, потому что их французы грабили, сильничали там и все такое. Про это никто не говорит. А то, что сдали, для великой меты. Сдали тому, что слабые были. Лермонтов не был империалистом, он просто написал верш, а яго... Лермонтов был патриотом России, он это все так и воспринимал, и он был поэтом. И он и загинул тому, что он был чистой душой. Вы ведаете, что? Это только Россия могла погубить своих лепших сынов, там, и Лермонтова, и Пушкина, в таким узросте. Кого з міленіялаў, гэта тыя, хто нарадзіўся пасля 81-го года,
вы могли б адзначыць у Беларусі? Мне многие подобаются, но я бы две постати молодые выделил. Северинец и Дашкевич. Таких, ну, я бы сказал, чистых, сумленных людей, як Северинец и Дашкевич, я інших не ведаю. Приближаются многие. Гэта я выше всех. А ці ведаеце вы, хто такі блогер Нехта? Толькі бачу здымак, думаю, што гэта шырма, таму што разумна паступае. Шырма, растлумачце. Ну, это нехта выдае себе за такого симпатичного молодого человека. Вось. И я с задоволеннем гляжу на его твар в интернете. Ну, вы ведаеце, што ён вядзе такі спецыяльны канал у праграме Telegram, і гэты Telegram адметны тым, што там пастаянна з'яўляецца такая інфармацыя як бы знутры сістэмы. Вот як вы лічыце, у сучаснай Беларусі магчымыя такія перыядычныя працечкі інфармацыі? Я адчуваю, што ва ўрадзе ёсць многа разумных людзей, якім абрыдла гэта сістэма, якая працуе па старому прынцыпу «я дурань, калі ты начальнік». Ці чулі вы пра законапраект Ганны Канапацкай? Пра гарантыі кіраўніку краіны ў выпадку, калі ён сыдзе ў адстаўку? Вы ведаеце што? Я мало того, что поважал, я просто любил эту женщину за то, что она добро глядится. Я был обураны тем, что я не подтримал на другий заход ее родная объединенная громадянская партия. Я ей про это нават сказал на приеме неким, так? Ну, коли она гэты выбрак зрабила с гарантией, ну, пробачьте, я это тлумачу не як мудрасць, якую яна хацела заваяваць, а як лізаблюдства. Як вы лічыце, ці трэба, каб былы кіраўнік краіны меў нейкія гарантыі? Я лічу, што закон павінны выконваць усе, у тым ліку і былы кіраўнік краіны. Калі ён парушыў закон, ён павінен за гэта адказваць. А ён уже парушыў закон, гэты кіраўнік, так много разоў, што павінен адказваць. І пазбаўляць яго ад адказнасці, ну, это значыцца заваяваць яго прыхільнасць. Зараз я інакш не разглядаю. Таму Канапацкая для мяне як палітык прапала. Хто быў большым дэмакратам, Ельцын ці Гарбачоў? Ельцын. Хто быў большым сацыялістам, Ельцын ці Клінтон? Вельмі цяжкое пытанне. Вельмі цяжкое пытанне. Это трэба глубока прааналізаваць дзейнасць. Не выключаю, што Клінтон. Дзе вы былі 21 жніўня 1991 году? Я быў у Верховным Савеце і патрабаваў ад Дементея склікаць Верховны Савет. Дзе вы былі 19 снежня 2010 году? Быў у больніцы. Каб я быў не ў больніцы, я б не пайшоў на плошчу. У мяне было ўжо не вельмі добра са здароўем. Які павінен быць гімн Беларусі? Той, які існуе, можа быць падпраўлены, каб быць гімнам Беларусі. Нечакана. Так. Там много добрых словаў, і толькі народу ў братэрскіх саюз это акалесіцца. Але мелодыя і гімн утрымліваюць много таго, што павінна быць у гімне. Які самы лепшы гатунак віскі? Ой, у мяне много віскі, але вы ведаеце, я давочна дрэнна разбіраюся. Па-перше, у мяне цяпер любы віскі, добры гатунак, так як мне забаронены усялякі віскі. Але я апусціўся да таго, што рэкламу буду рабіць МакАртур. Ці нясе пагрозу Астравецкая АЭС? Нясе, але меншую, чым малююць. Фізіка – гэта навука, якая пацвярджае ці абвяргае існаванне Бога? Ну, як Эйнштэйн, адкажу, пацвярджае. Самае складанае рашэнне на пасадзе кіраўніка краіны? Отказать у помиловании. Отказал у помиловании того, что забойцу 5 невинных людей не мог я подписать помиловать. И до этого часу мне тяжко, что я не прихильник смиротного покарания, але пришлось вразную руку приложить до этого. Вы один раз гэта зрабілі? Ну, будем говорить, один раз я это зрабіў, потому что іншае пытанне можно было вырашыць помилованием. Якая ваша любимая авиакомпания? Вы ведаеце, што Аэрофлот. Да ладно.
Потому что Люфтганза у меня стягнула 300 тысяч миль, так уже мне добрая компания «Аэрофлот» и суперджет вот этой самой СУ, белорусский конструктор. Так что добрая компания. Нацыянальная згода ці масавая ілюстрацыя? Национальная згода. Якая краіна ў свеце можа быць самым надзейным хаўруснікам Беларусі? Но я лечу, повинны быть соседи З якога боку? и с того, и с другого. Дзякую вам вялікі. Было Будь ласка. вельмі прыемна.